Газета дапамагала краіне аднаўляць разбураную гаспадарку ў пасляваенны час, і зараз у сучаснай, у суверэннай Беларусі мае свой адметны голас, і гэты голас, дзякуючы сучасным інфармацыйным тэхналогіям, сёння чуваць далёка ў свеце. У гэты дзень словы шчырага віншавання дасылаюцца вам ад урада нашай краіны, ад намесніка прэм'ер-міністра Жарко Васіля Івановича, які непасрэдна якраз зараз у гэты перыяд каардынуе, курыруе дзейнасць нашай інфармацыйнай сферы. Гэта вялікая адказнасць быць газетай нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Гэта вялікая адказнасць на старонках вельмі цікава і змястоўна распавядаць пра жыццё краіны, пра жыццё парламенту, пра жыццё ўрада і вельмі адказна знаходзіць новых і новых чытачоў. У звязды у сённяшніх умовах дзяржаўнага стаўлення да той грамадскай сацыяльнай сітуацыі вельмі хорошыя добрыя перспектывы. Хочацца, каб новае стагоддзе, нягледзячы на развіццё самых складаных тэхналогій, сацыяльных сетак, на развіццё ўвогуле самых яшчэ тых тэхналогій, пра якія мы яшчэ толькі здагадваемся, альбо зусім не ведаем, не памяшалі выхаду звязды ў сённяшнім папяровым фармаце. На гэтай паперы застаецца гісторыя, на гэтай паперы застаецца памяць пра кожны крок нашага грамадства, нашай краіны, нашай газеты, як грамадска-палітычнага выдання Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь і Савета міністраў краіны. Звязда сёння выходзіць у фармаце дзейнасці выдавецкага дома «Звязда», для стварэння якога вельмі шмат зрабіла Міністэрства інфармацыі на чале з Лідыяй Станіслаўнай Ананич. Я хочу сказаць, што гэтыя стасункі «Звязды» і Міністэрства як заснавальніка выдавецкага дома «Звязды», як мне падаецца, яны спрыяюць захаванню астатніх фарматаў перыёдыкі на беларускай мове. Няхай год юбілей «Звязды» працягваецца, няхай адбываюцца новыя добрыя падзеі у вашым асабістым жыцці. Жадаем всім добрага здароўя. Дзякуй. Мы адмыслова пад гэты юбілей правялі цяпер вялікую працу па лічбоўцы ўсіх захаваных у нас нумароў газеты «Звязда», пачынаючы ад самых першых і завяршаючы ўжо сённяшнімі, которые адразу з выдавецтва до нас трапляюць у лічбавай форме. Гэты архіў, я магу запэўніць усіх прысутных, сёння карыстаецца выключнай цікавасцю і попытам сярод наведвальнікаў бібліятэк. Літаральна сёння некалькі дзесяткаў запытаў было на як друкаваныя версіі першых нумароў, гэтак і на электронныя версіі гэтых часопісаў. Я хацеў проста паказаць перад тым, як вручыць адну са старонак. Першую старонку першага нумара першага цалкам беларускамоўнага года выдання газеты «Звязда», это 1928 год. Вось гэтак яна выглядае. І у сёння самых зручных лічбавых фарматах гэты архіў распавядае пра цяжкія, часам гаротныя перыяды нашай гісторыі, а з іншага боку пра гераічныя і вельмі мужныя падзеі.